Раптоўнае правяранне Лукашэнкам баяздольнасці ўзброеных сілаў, тралейбусны калапс у Менску ды актывізацыя інтэрнэт-махляроў напярэдадні Дня Святога Валянціна. Пра гэтыя ды іншыя актуальныя навіны пятніцы 13 лютага раскажам у эфіры Белсату. Вітаю! Лукашенко сёння на правяранні боегатовасці ўзброеных сілаў на адным з палігонаў паўночна-заходняга аператыўнага камандавання. А ў Міністэрстве абароны адсправаздачыліся, што беларускія вайскоўцы адпрацоўваюць ракетныя ўдары з выкарыстаннем сістэмы залпавага агню «Паланез-М» ды комплексу «Іскандэр-М». Паводле ведомства для ўдзелу ў кантрольных занятках прыцягнулі некалькі вайсковых часцей. Яны працавалі на 3 палігонах ды на некалькіх участках мясцовасці, у тым ліку на істотным аддаленні ад пунктаў сталай дыслакацыі. Баявыя пускі, як заявіў начальнік ракетных войскаў і артылерыі ўзброеных сілаў генерал-майор Руслан Чэхаў, праводзіліся як днём, так і ўначы. Транспартавы калапс у Менску. Раніцаю на некаторых маршрутах у сталіцы спыняліся тралейбусы. У адных выпадках рух удалося аператыўна аднавіць, у іншых жа чаканне расцягнулася больш чым на гадзіну. Прычынаю такой сітуацыі ў Менск-трансе назвалі пашкоджанне кантактнай сеткі. Масавыя спыненні тралейбусаў у Менску адбыліся і напярэдадні ўвечары. Да таго ж менчукі ў розных раёнах сталіцы знялі на відэа, як іскраць і ўспыхваюць правады кантактных лініяў. У студзені падобныя выпадкі ў Менск-трансе тлумачылі ўмовамі надвор'я. У тым ліку праз ападкі прабіла ізаляцыю кантактных сетак. У звязку з гэтым спрацавала абарона і адбыліся адключэнні напружання. Акрамя складаных умоваў надвор'я, на хуткасць руху транспарту уздзейнічае таксама і фаўна. Гэтак на праспекце Машэрава ў Менску невялікі дарожны затор учыніў лебедзь. Куды кіравалася птушка, на жаль, невядома. А відэа з незвычайнага затору ў сталіцы прапаную паглядзець без каментара. У розных гарадах Беларусі прайшлі прэм'ерныя паказы фільму «Душа защитника» адыёзнага прапагандыста Рыгора Азаронка. Кінасеансы будуць ладзіцца да канца лютага. Аднак, напрыклад, у Гомлі на суботу 14 лютага, як і на наступныя дні, амаль усе месцы ў кінатэатрах «Октябрь» і цэнтральным імя Калініна былі вольныя, заўважыла выданне «Флагшток». Сітуацыю могуць выправіць толькі прымусовыя наведванні паказаў дакументальнага фільму «Азаронка», мяркуюць журналісты. Напрыклад, на прэм'еры ў Гомлі 12 лютага у зале цэнтральнага кінатэатру сабралі вайскоўцаў, школьнікаў ды праўладных актывістаў. А ў Менску прэм'ерны паказ стужкі «Душа защитника», створанай пры поўным падтрыманні сілавога блоку, ператварылі ў сапраўднае мілітарызаванае свята. У фае кінатэатру «Москва» гледачоў чакала выстава вайсковай тэхнікі, беспілотнікаў ды рыштунку. Камунальная гісторыя з Барысава, што нарэшце скончылася хэпі-эндам. У адным са шматпавярховікаў на вуліцы Сярэбранікава праз засор вонкавай каналізацыі сцёкавыя воды пайшлі ўверх па стаяку ды паліліся ў пад'езд. Кадры з залітую падлогу апублікаваў у тык-току адзін з жыхароў. Ну так, все люди, которые выходят в туалет, то стекают прямо под лестницу. И так уже больше недели. Аўтар роліку звязаў патоп у пад'ездзе з распачатым капітальным рамонтам дому. Аднак прычынаю, як паведамілі барысаўскаму выданню «Адзінства», у прадпрыемстве «Жытло» стаўся засор, а ён утварыўся праз падгузнік. Па выніку цечу зліквідавалі, а пад'езд прадэзінфікавалі хлёркаю. У сувязі з гэтым камунальнікі яшчэ раз нагадваюць, што такія вырабы, як сурвэткі, ватныя дыскі, харчовыя адкіды ды іншыя прадметы нельга выкідваць ва ўнітаз. Літоўскія мытнікі ў пункце пропуску «Меднікі» на мяжы з Беларусю выявілі незвычайны багаж. У валізе пасажыркі аўтобуса знайшлі вялікую колькасць савецкіх банкнотаў. Грошы, даўно выведзеныя з абароту, сталіся прычынаю для адмовы ва ўездзе. Рэч у тым, што на купюрах прысутнічае сімволіка СССР – серп, молат і чырвоная зорка. У Літве публічная дэманстрацыя і распаўсюд таталітарных знакаў забароненыя законам. Такія прадметы нельга не толькі дэклараваць, але і ўвозіць на тэрыторыю краіны. У выніку пасажырку вярнулі назад у Беларусь. У літоўскай памежнай службе нагадалі, закон строга забараняе выкарыстанне атрыбутыкі СССР, як і нацысцкай Нямецчыны, што можа служыць прапагандаю агрэсіі і злачынстваў супраць чалавечнасці.
Свята зімовага спорту ў Італіі працягваецца, і мы уважліва сочым за кожным стартам нашых атлетак, што выступаюць у Мілане і Картына Дампеццо у нейтральным статусе. У цэнтры ўвагі быў конькабежны спорт, дзе п'едэстал быў вельмі блізкі. Марына Зуева на дыстанцыі 5000 метраў бегла ў другой пары і пэўны час нават утрымлівала пазіцыю лідаркі. Аднак у выніку беларуска заняла 6-е месца. Перамогу на гэтай дыстанцыі святкавала гаспадыня лёду, італьянка Франчэска Лёлёбрыджыда. Цяпер у выступе нашых спартоўцаў надыходзіць невялікая паўза. Пазаўзець за беларусак можна будзе толькі ў наступны аўторак. 17 лютага на старт выйдуць майстры лыжнай акрабатыкі. У кваліфікацыі нашу краіну рэпрэзентуе магутная трыа, алімпійская чэмпіёнка Ганна Гуськова, а таксама Настасья Андрыянова і Ганна Дзяруга. Карыстальнікі беларускага мабільнага аператара А1 не могуць зарэгістравацца ў месенджеры «Сігнал». Як высветліла выданне «Бюро Медыа», праблема палягае ў тым, што на нумары гэтага правайдера не прыходзяць смс-коды для пацвярджэння аккаунту. Тым часам тэхнічнай падтрымцы А1 адмаўляюць якія-кольвек абмежаванні адносна рэгістрацыі ў месенджеры. Сітуацыя праясніцца, калі на афіцыйны запыт журналістаў адкажа каманда месенджеру. «Сігнал» лічыцца адным з самых бяспечных месенджераў у свеце, бо выкарыстоўвае скразное шыфраванне end-to-end і адкрыты зыходны код. Гэта значыць, што нават распрацоўнікі і каманда «Сігналу» не маюць доступу да ліставання карыстальнікаў і не захоўваюць іхных метазвестак. У суседняй Расіі Раскамнагляд заблакаваў гэты месенджер яшчэ ў 2024 праз нібыта парушэнне патрабаванняў заканадаўства і выкарыстанне з тэрарыстычнымі мэтамі. Конец эпохі. Паштовыя скрыні на дамене тут.by канчаткова сыходзяць у мінулае. Найбліжэйшым часам яны перастануць працаваць. Беларускіх юрыдычных асобаў папярэджвалі пра гэта яшчэ з пачатку года, паведаміла выданне «Точка». Згодна з указам нумар 60, суб'екты гаспадарання павінны карыстацца толькі абароненымі сервісамі, што месцяцца ў нацыянальным сегменце інтэрнэту. Цяпер жа рэсурсы, звязаныя з тут.by, будуць цалкам выключаныя. Асноўная прычына – статус экстрэмісцкіх матэрыялаў, які інфармацыйная прадукцыя парталу атрымала яшчэ ў 2021 годзе. Тады ж Міністэрства інфармацыі абмежавала доступ да сайту і яго люстэркаў. Час напярэдадні Дня Святога Валянціна не толькі для рамантыкі. Гэта і перыяд пікавай актыўнасці інтэрнэт-махляроў. Пакуль стужкі сацыяльных сетак стракацяць рэкламай танных букетаў і гаджэтаў, міліцыя заклікае беларусаў заставацца пільнымі ды нагадвае, гандаль праз Інстаграм ці Тік-Ток у нашай краіне па-за законам. Злодзеі сёлета выкарыстоўваюць некалькі правераных схемаў. Самае папулярнае – патрабаванне поўнай перадаплаты на асабістую картку за букет або танны айфон. Як толькі грошы адпраўленыя, прадавец проста знікае. Небяспечныя і спасылкі на нібыта кур'ерскую дастаўку. Увод звестак з карты можа каштаваць вам усіх ашчаджэнняў на рахунку. Таксама варта асцерагацца прапановаў увайсці ў чужы Apple ID. Каб выйграць новы смартфон, пасля гэтага ваш гаджэт імгненна заблакуюць. Легальная онлайн-крама заўсёды мае сайт у зоне .by, а ў апісанні профілю мусяць быць юрыдычныя звесткі. Мы завяршаем гэты выпуск, але заставацца ў курсе падзеяў можна разам з вечаровымі праграмамі «Аб'ектыў» і студыя «Белсат». Дзякую за вашыя лайкі і каментары. Яны робяць нашу працу бачнай. Але галоўнае для нас – ваша бяспека. Таму не забывайцеся на лічбавую асцярожнасць. Беражыце сябе і заставайцеся з «Белсатам».